Біблія, кніга Быццё, раздзел 21. «І паглядзеў Гасподзь на Сару, як сказаў, і зрабіў Гасподзь Сары, як казаў. Сара зачала і нарадзіла Абрагаму сына ў старасці ягонай у час, пра які казаў яму Бог. І даў Абрагам імя свайму сыну, які нарадзіўся ў яго, якога нарадзіла яму Сара, Ісаак. І абрэзаў Абрагам Ісаака сына свайго на 8-й дзень, як наказаў яму Бог. Абрагаму было 100 гадоў, калі нарадзіўся яму Ісаак, сын ягоны. І сказала Сара: «Смех учыніў мне Бог. Хто не пачуе пра мяне, засмяецца». І сказала: «Хто сказаў бы Абрагаму: Сара будзе карміць дзяцей грудзьмі, бо ў старасці яго я нарадзіла сына». Дзіця вырасла і аднята ад грудзей, і Абрагам наладзіў вялікую гасціну ў той дзень, калі Ісаак адняты быў ад грудзей. І ўбачыла Сара, што сын Агары егіпцянкі, якога яна нарадзіла Абрагаму, насміхаецца. І сказала Абрагаму: «Выгані гэтую рабыню і сына яе, бо не спадкуе рабынін сын гэты з сынам маім Ісаакам». І здалося гэта Абрагаму даволі непрыемным дзеля сына ягонага. Але Бог сказаў Абрагаму: «Не засмучайся за хлопчыка і рабыню тваю. Ва ўсім, што скажа табе Сара, слухайся голасу яе, бо ў Ісааку назавецца табе семя. І ад сына рабынінага я выведу, бо ён семя тваё». Абрагам устаў з самай раніцы і ўзяў хлеба і мех вады, і даў Агары, паклаўшы ёй на плечы, і хлопчыка, і адпусціў яе. Яна пайшла і заблудзілася ў пустыні Версавіі. І не стала вады ў меху, і яна пакінула хлопчыка пад адным кустом і пайшла, села зводдаль на аддалі аднаго стрэлу з лука. Бо яна сказала: «Не хачу бачыць смерці хлопчыка». І яна села насупраць і заенчыла, і плакала. І пачуў Бог голас хлопчыка, і анёл Божы з неба паклікаў Агар і сказаў ёй: «Што з табою, Агар? Не бойся». Бог пачуў хлопчыкаў голас адтуль, дзе ён быў. «Устань, падымі хлопчыка і вазьмі яго за руку, бо я выведу з яго вялікі народ». І Бог адкрыў вочы яе, і яна ўбачыла калодзеж з вадою і пайшла, наліла ў мех вады і напаіла хлопчыка. І Бог быў з хлопчыкам, ён вырас і пачаў жыць у пустыні і зрабіўся лучнікам. Ён жыў у пустыні Фаран, і маці ягоная ўзяла яму жонку з зямлі егіпецкай. І было ў той час Авімелех з Фіхолам, военачальнікам сваім, сказаў Абрагаму: «З табою Бог ва ўсім, што ты не робіш. І цяпер прысягні мне тут Богам, што ты не пакрыўдзіш ні мяне, ні сына майго, ні унука майго. І як добра я паводзіўся з табою, так і ты будзеш паводзіцца са мною і зямлёю, у якой ты гасцюеш». І сказаў Абрагам: «Я прысягаю». І Абрагам дакараў Авімелеха за калодзеж з вадою, які адабралі Авімелехавыя рабы. А Авімелех сказаў праўду: «Не ведаю, хто гэта зрабіў, і ты не сказаў мне, я нават не чуў дагэтуль». І ўзяў Абрагам дробнага і буйнога быдла і даў Авімелеху, і яны абодва спрымірыліся. І паставіў Абрагам 7 ягнят са статку дробнага быдла асобна. А Авімелех сказаў Абрагаму: «Навошта тут гэтыя 7 ягнят, якіх ты паставіў асобна?» Абрагам сказаў: «7 ягнят гэтых вазьмі з рукі маёй, каб яны былі мне сведчаннем, што я выкапаў гэты калодзеж». Таму і назваў ён гэтае месца Версавія, бо тут абодва яны прысягнулі і спрымірыліся ў Версавіі. І ўстаў Авімелех і Фіхол, военачальнік ягоны, і вярнуліся ў зямлю філістымскую. І пасадзіў Абрагам каля Версавіі гай і заклікаў там імя Господа, Бога вечнага. І жыў Абрагам у зямлі філістымскай, як прыхадзень, шмат дзён.